Way down in Missouri where I heard this melody when I was just a little baby on my mama's knee. The old folks were humming, the banjos were strumming, so sweet and low. Hush-a-bye, my baby, go to sleep on mama's knee. Journey back to these old hills in dreams again with me. It seems like your mama was there once again, and the old folks were strumming that same old refrain. Way down in Missouri where I heard this lullaby, when the stars were blinking and the moon was shining high, and I hear mama calling as in days long ago, singing Ладно, ходим. hush-a-bye. Зимовая кость. Эшли, милая. Прочнися, прочнися. Уставай. Добрый день. Добрый день. Хоть такое. Гэта хто? Гэта пінат. І дзе ты ўзяў піната? У лесе. Здароў, мілый. Хата? Ха-а. Ха-а. Далей? А. Т. Т-а. Ха-а-те-а. 7 плюс 2. 9. Так. Перадай. Асцярожна. Падтрымлівай галоўку. Падтрымлівай галоўку і падамі яго да пляча. Так, ён трохі вышэй, але падтрымлівай галоўку. Трымай вось так. Здароў. Здароў, Рэй. Кроком руш. На месцы. Раўней. Вось вам.
Здорова, Соня. Здорова, Ры. Як ви з малими? З грашима, галяк. А доўга твой конь не еў? 4 дні. Сено дарагое, так? Так. Можа, патрымайце пакуль з вашымі? Давай, Джинджер, заходь. Хадзі сюды, паеш. Ідзі. Дзякуй, Соня. Ладно. Добрый день. Я б хотел зайти поговорить с твоей мамой. Яна не размаўляе. Шановная? Я б хотел задать пару пытанняў. Лепш скажыце мне. Твой бацька выйшаў пад заклад. І што? Падобна, ён зноў варыць. Яго ў гэтым абвінавачвалі, але ж гэта трэба даказаць, не? Гэта будзе няцяжка. Але я тут не таму. Наступным тыднем суд, а ён, здаецца, знік. Можа, ён ад вас хаваецца? Можа. Але ты мусіш ведаць, што ён упісаў ваш дом і ваш лес у закладную. Ён што? Джэсап запісаў туды ўсё. Калі ён не з'явіцца на суд, вы ўсё страціце. Вам ёсць куды пайсці? Я знайду яго. Да я сам шукаў. Я сказала, знайду. Скажы яму, што гэта сур'ёзна. Можа, падзеляцца з намі. Можа. Можа, спытаць? Ніколі не прасі таго, што могуць прапанаваць. Добрый вечар. Добрый вечар. Дзеткі, здароў, коні. Не думайце, што мы пра вас забылі. Вось прынесла вам трохі мяса, бульбы, спецыі, каб патушыць. Дзякуй, нам прыдасца. Бачыла, у вас дроваў мала.
У нас у двары дрывакол, карыстайся. Дзякуй. Да вас шэрыф прыязджаў. Усё добра? Ён шукае тату. Шукае Джесапа. Ведаеш, дзе ён? Не. Пэўная? Так. Добра. Дык ты яму нічога не сказала? Не сказала б нават, каб ведала. Вядома. Ладно, не буду замінаць. Рагу заляніны гучыць добра? То хадзіце вучыцца, як гатаваць. Добра, што гэта ты, а не Флойдавы бацькі. Глядзяць на мяне, нібы я ў чым вінаватая. Не наракай. Яны далі табе дах над галавой. Здаров, Флойд, можна зайсці? Ці можам пагаварыць тут? Давай. Здароў. Чорт. Ну што ты? Хадзім. Даўно не бачыліся. Няма калі. Што чуваць? Шэрыф шукаў тату. Калі ён не з'явіцца на суд, мы страцім дом. Мне трэба ў Арканзас. Я мушу спытаць, машына ягоная. Ён сказаў не. Я ж запраўлюся. Я яму сказала ўсё адно. Чаму? Ён ніколі не тлумачыць, проста не. Так сумна, што ты заўжды робіш усё, што б ён табе не сказаў. Всё інакш, бо я замужам. Мабыць, так. Табе не трэба думаць пра жратву. Неду трэба спаць. Хадзі. Што здарылася? Хтосьці памёр? Я шукаю тату. Заходзь, пагрэйся. Давай ціха, тырдроп яшчэ спіць. У нас шэрыф быў. Тата ўпісаў у заклад дом. Я мушу знайсці тату, каб ён з'явіўся. Не мусіш. Не шукай Джесапа. З'яўляцца ці не рашаць таму, хто сядзе, не табе.
Ты ведаеш, дзе ён, так? Дзе б ён не быў, табе гэта ведаць не трэба. Ведаеш? Не бачыў яго. Можа, ён дзесьці з малым Артурам? Толькі не шукай яго і не распытвай пра тое, пра што людзі не хочуць гаварыць. Гэтак можна напароцца на нож ці яшчэ горш. Мы ж усе сваякі. На адным сонца анучы сушылі з Артурам. Ты ж іх ведаеш, Тэрдруп, мог бы спытаць. Маўчы. Ніхто з іх не стаў бы з табой сварыцца. Я сказаў, маўчы, ўсё. Божа, тата твой адзіны брат. Думаеш, я забыў? Мы з Джэсапам робім разам 40 гадоў, але я не ведаю, дзе ён і не збіраюся шукаць. Ры, ты ўсё яшчэ хочаш у войска? Не, цяпер я не змагу. Слухай. Не. Памажы ёй. Не, слухай. Скажы ёй, каб сядзела дома, не рыпалася. Дай ёй вось, хай ідзе дамой зараз жа. Тэрдроп кажа, каб ты нікуды не сунулася. Гэта ад яго. Вазьмі его ў дарогу. Дзякуй. Гей! Што табе трэба? Мой тата Джэсап, яны з Артурам сябры. А я мушу яго знайсці. Чакай. Я Мэйган. Я цябе ведаю. Бачыла пару разоў. Джэсапа я таксама бачыла, але блізка не ведала. Бачыла яго? Калі ён тут бываў у сэнсе. Чула, што ён робіць. Ён варыць мед. Усе вараць, не трэба гэта казаць.
Калі Артур заняты метам, ты проста пойдзеш, добра? Я ведаў. Ты мяне сніла, так, дзедка Рут? Ры, козёл. Я шукаю тату. Заходзьце, дзяўчаты. Гэта не зойме шмат часу. Я шукаю тату, думала, мо ты яго бачыў. Можа, вы зноў разам варыце? З лета не бачыў. У вас дома. А з таго часу не бачыў? Не-а. Ён увесь час ездзіў кудысьці. Не ведаеш, куды? Ты што, глухая? На мне двое малых і маці чувак. Ён мне патрэбны. Калі ўбачу яго, перадам. Бацька кінуў іх на цябе? Вот трасца. Давялося. Бывае, ведаеш. Хочаш дозу? Не. Курнеш? Не. То няма чаго тут тырчаць. Ідзі. Не кажы, што я табе сказала, добра? Табе трэба на ўзгорак. Папросіш пагутарыць з Ударам Мілтанам. Можа, ён і скажа табе штось, але ён не гаваркі. Яго я і баюся больш за ўсіх. Яго баяцца не зашкодзіць, любая, ён мой дзед. І ўсё ж я стараюся ніколі яго не злаваць. На ўзгорак. Ідзі. Ти заблукала, відать. Ти хто? Яри. Мой тата Джесап Долі. Ти ж не хочеш праблемаў? Не. Бо мой племяннік Бастер Лерой неяк падстрэліў твайго бацьку, не? Так, але я тут ні пры чым, яны разабраліся, здаецца. Бо ён яго падстрэліў. Што ты хочаш? Мне вельмі трэба пагаварыць з Ударам. А яму з табой зусім не трэба. Але я мушу. Мне вельмі, вельмі трэба, прашу. Частка нашай крыві агульная, штосьці ж гэта значыць? Як увесь час кажуць. А мужчын для гэтага не знайшлося? Няма каму. Пачакаю двары ля клеткі. Я скажу Удару, што ты тут. Дзякуй.
Ну, давай. У яго няма на цябе часу, дзетка. Мне трэба спытаць. Калі ён не скажа, ніхто не скажа. Не. Ад размоваў бываюць сведкі, яму гэта не трэба. Я пачакаю. Ідзі дадому. На, выпі і ідзі. Дзякуй. Ён чуў, што ты была ўнізе, дзетка. З Мэйган і заходзіла да Артура. Ён ведае, пра што размова, і не хоча пра гэта чуць. І ўсё? Ён нічога мне не скажа. Калі ты не глухая, ты чула адказ. То бок кроў для вялікага дзядзькі нічога не значыць, я так зразумела. Не смей. Не. Паслухай, дзетка. Ты мусіш развярнуцца і пайсці дамоў. Не прымушай мяне выходзіць і паўтараць. Эшлі, позна, заходь. Бяры перніка і кекса. Ры, выходзь. Табе казалі, што табе лепш заткнуцца. Варта паслухаць. Сядай у машыну. Не чапай. Сядай у машыну. Адвалі! У машыну. Гэй! Улыч хочаш? Соня, ідзі ў дом, дагатуй бульбу, а потым выключы газ. Не чапай мою сястру. Соні! Смелы, гэта добра, калі не занадта. Соня, ідзі ў дом. Сядай у машыну давай. Я не паеду. Сядай, ты мусіш штось убачыць. Мы з Джэсапам мой сварыліся, але ён быў мой брат. Заўжды бяда, калі гэта дрэнь выбухае. Куды мы едзем? Далей. Далей куды? Ты мусіш убачыць адно месца. Тут апошні раз бачылі Джэсапа. У яго ніколі не было выбухаў. Ведаю. Гэтым разам штосьці пайшло не так. Усе ведаюць, што ён ніколі не партачыў і не псаваў тавар. Ён знаўся на гэтым. Калі варыш так доўга, рана ці позна штось здарыцца. Хочаш сказаць, ён там згарэў? Менавіта. Пайду гляну. Не. Там атрута. У цябе скура з касцей злезе. Калі тата там, я хачу яго пахаваць. Рый!
Ры, я ведаю, страціць Джесапа вельмі балюча для вас. Вам цяжка. Дамо рады. Мы з Соняй пагаварылі. Мы маглі б узяць да сябе Соні. Эшлі хіба не, але Соні маглі б узяць. Вы што? Мы маглі б узяць яго і гадаваць. Ракам па печы. Мы гадавалі б яго нашмат лепш, чым ты, ваша маці вар'ятка. Можа, пазней узялі бы Эшлі. Ідзі к чорту, козёл. Соня і Эшлі хутчэй памруць у яме са мной і мамай, чым прабавіць хоць ноч у цябе. Чорт бяры! Думаеш, я зусім дурная? Там пустазелле ў рост чалавека, выбух быў мо летась. Хадзі сюды, Эш, кінь гуляць, хадзі. Гэты курок для гэтай рулі, гэты для гэтай. Наўрад ці калі спатрэбяцца абодва, але калі трэ забіць штось вялікае і страшнае, то абодва. З гэтай стрэльбы будзеце страляць, як пасталееце. А з гэтай вучылася я. Стрэльба на вавёрак. Найважнейшае, не кладзі палец на курок, калі не гатовы страляць. І ніколі, паглядзіце на мяне, ніколі не кіруйце адно на адно. Ніколі. Ясна? У кленчы нібы молішся. Так, вось так. Бачыш крыжык? Гэта прыцэл. Наводзіш яго на цэль, і калі ён на цэлі, ціснеш на курок і страляеш. Добра. Ры! Чакайце. Гэй! Мы тут. Пакладзі. Сядзіце на руках, не чапайце. Здарова. Здарова. Чорт, любая, што за стрэльбы? У нас урок выжывання. Здарова. Я ўзяла машыну. Я заўжды ведала, што магу на цябе разлічваць. Сапраўды. Павернем вось так. Спінай? Так. Маці ведае, што робіцца? Няўпэўненая. Можа, скажаш ёй? Яна звар'яцела, уцякаючы ад гэтага гаўна. Не варта ёй казаць. Ды не памагло б. Не. Я гляджу на даліну далёка ўнізе. Бачу, якая яна зялёная. Вяртаюцца ўспаміны, і сэрца так шчыміць тугою за табой, за былымі днямі. На высокай гары вольна дзьме вецер. Я гадаю, ці помніш ты мяне?
as I listen to the breeze whisper gently through the trees. I wonder if you still remember me. Заходьте. У мамы день народзінаў. З днём народзінаў. Хочаце штось? Выпіць, паесці? Я шукаю тату. Я так і думала. Ходім. Я хотела быть ластаўкай, мець крылы і лятаць. Wish I was a little sparrow and I had wings and I could fly. I'd fly straight away. Ведаеш, мы з Джесапам кінулі сустракацца ўжо даўно. Зразумела. Я думала, можа, ты што чула? Баюся, што так. Я б хацела адплаціць яму тым жа болем. Ты ўсё яшчэ п'еш? Не, я завязала. Пару месяцаў таму мы з Джесапам сутыкнуліся выпадкова. Ён мяне рассмяшыў, усё вярнулася на пару дзён. Потым ён зноў знік. 3 ці 4 тыдні таму я заходзіла ў Крукшэнк. Ён быў там з нейкімі 3 тыпамі. І, падобна, яны не забаўляліся. Тата казаў штось? Ён глядзеў проста на мяне. І нібыта не пазнаваў. Нібы ўпершыню мяне бачыў. Штосьці вельмі дрэннае там было. Прабач. Калі сядзець цалкам ціха, яна з'явіцца. На здароўе. Як доўга трэба чакаць вавёрку? Зазвычай доўга. Лепей упаляваць аленя. Нячасна аленя. А калі? Ранкам і ўначы, ты ж ведаеш. Бачыш яе? Не. А я бачу. Дзе? Там. Хочаш націснуць курок? Добра, кладзі палец. Смажым іх ці тушым? Смажым. Смажым. Смажым, добра. Здароў. Здароў. Добра. Цяпер усунь пальцы сюды, а я адсюль. 1, 2, 3. Цягні, моцна. Цяпер я тут разрэжу. А цяпер выймай вантробы. Я не хачу. Соні, ёсць шмат рэчаў, якіх ты мусіш навучыцца не баяцца. Я не баюся, проста не хачу. Давай. Сунь пальцы сюды. Добра. Мы іх ямо? Пакуль што не.
Думаешь, я про вас забыл? Ты пра што? Забыл про вас и все, что тут робится? Твая справа, хочаш забудь. Паліцыя знайшла машыну Джеса каля возера Галет. Хтосьці спаліў яе ўначы, згарэла амаль ушчэнт. Яго там не было. Ён уцёк, так? Гэта вам. Суд меў быць сёння, ён не з'явіўся. Я прадаў бы лес цяпер, пакуль не позна. Не, мы гэтага не зробім. Гэта першае, што зробяць яны, калі забяруць вашу зямлю, дзяўчо. Спілуюць 100гадовыя дрэвы пад корань. Гэтыя грошы вам і самім прыдаліся б. Ты ўжо каштавала? Яшчэ не. Як хочаш, дзяўчынка. Пігулкі памагаюць тваёй маме? Яна іх прымае, але не памагаюць. Паздароў ад мяне. Мама. Зірні на мяне. Я не ведаю, што рабіць. Можаш памагчы мне адзін раз? Мам. Мама, глянь на мяне. Тэрдроп кажа, каб я прадала лес. Прадаваць? Калі ласка, памажы мне хоць разок. Не ведаю, што рабіць. Гэта яшчэ хто? Мяркуючы па машыне, не з нашых лясоў.
Майк Сеттерфилд, вызволение под заклад. Что вы хочете? Мы унесли заклад за Джесса Падоля, а ён падобна ўцёк. Ён не ўцёк. І он не з'явіўся ў суд, што робіць яго ўцекачом. Вы дазволіце? Ідзіце. Слухайце, я не палюю на вашага бацьку, я абараню свае грошы. Тата памёр. Ён не прыйшоў у суд, бо ляжыць недзе мёртвы. Даўно вы яго бачылі? Пару тыдняў таму. З кім ён кантактуе? Дзе яны бываюць? Ён мне не расказвае. Ты ведаеш, што я маю поўнае права пачаць на яго паляванне? Я ведаю, што вы марнуеце час і назаляеце мне. Джэс Абдолі памёр. Ён ляжыць дзесьці ў яме ці ператвараецца ў гной якой свінарні. Можа, ён ляжыць пад адкрытым небам, але дзе б ён не быў, ён мёртвы. Адкуль ты ведаеш? Вы ж чулі пра сям'ю Долі? Чуў, і за некаторых уносіў заклад. Я Долі. Да мозга касцей. Таму я ведаю, што тата мёртвы. Колькі табе? 17. Ведаеш, твайму бацьку не ставала на заклад. Дом і ўсё тут не пакрыла б яго нават блізка, ведаеш? Я нічога не ведала, мне потым сказалі. Яму не ставала. І тут прыходзіць нейкі тып з мехам пакамечаных грошай і ўносіць іх, як рэшту закладу. Здаецца, нехта хацеў успешна яго вызваліць. У тыпа з грашыма было імя? Ды не. Мабыць, забыў у іншых штанах. Колькі ў нас часу перш, як нас адсюль выкінуць? Мяркую, у вас яшчэ тыдзень. Недзе так. Тыдзень? І нічога не зробіш? Не? Нічога ўжо не зробіш. Хіба што давядзеш, што ён мёртвы. Кэтвіш, Блонд, трымайцеся далей ад бяды. Удар Мілтон! Трэба пагаварыць. Удар Мілтон! Удар Мілтон! Удар!
Я казала, не лезь да яго. Трымай яе, Эліс. Не. Гэта табе за дурасць. Я табе казала. Па-добраму ты не паслухала. Чаму не паслухала? Што нам з табой рабіць, дзяўчынка? Забіць, мяркую. Гэта ідэя ўжо выказвалася. Ёсць іншыя? Памагчы мне. Такой ідэі яшчэ не было, не? Я спрабавала памагчы, і вось што выйшла. Маеш што сказаць, дзіця, лепш кажы цяпер. Маю. 2 малых, што не могуць карміцца самі. Мама хворая, яна не ачуняе. Скора ў нас забяруць дом і выкінуць нас на вуліцу, як сабак. Калі тата накасячыў, ён заплаціў. Хто б яго не забіў, мяне гэта не цікавіць. Але я не магу даглядаць дзяцей. І маму. Без дому. Чорт. Я не хачу стаяць тут голы, калі з'явіцца гэты казёл. Дзе яна? Не пераймайся, Тардроп. Я асцерагалі і не раз. Ты яе біў? Ён не біў. Мужчыны яе не чапалі. Гэта была я. І мае сёстры, яны таксама. Джесап парушыў нашы звычаі. Ён ведаў гэта, я ведаю і не ўздымаю смуроду. Але яна не мой брат. Яна моя адзіная сваячка, так што я забіраю яе і вязу дамоў. Ты не супраць, Удар?
Ты за яе адказваеш, так? Калі што будзе не так, я адкажу. Цяпер яна твая адказнасць. Гэтая дзяўчына нікому нічога не скажа. Памажыце яму, пасадзіце яе ў машыну. Пакончы, пакуль кроў не спыніцца. Твайго бацьку зламаў той выбух. І пагроза сесці на 10. Ён пачаў гаварыць шэрыфам. Цяпер ты на мне, разумееш? Яны чакаюць маёй рэакцыі. Глядзяць. Я не ведаю, напэўна, хто забіў майго брата. Нават калі ты ўведаеш, не кажы мне. Іначай я таксама хутка лыткі стулю. Згода? Не, лепш адчыні дзверы. Што здарылася? Давай асцярожна. Будзе пячы. Сцісні маю руку. Дзякуй. Я толькі пачула. Прынесла вось табе. Болеспатольныя, вельмі моцныя. Падзейнічае хутка. Спачатку 2. Добра. Яна захоча яшчэ, пачне з 2, потым, калі спатрэбіцца, пакуль не засне. Дзякуй. Пабудзеш, пакуль я не засну? Пабуду. Правер, каб зрабілі хатняе заданне.
Рука баліць? Не. Не вельмі. Блонд Мілтон каже, яны з Сондзяй могуць узяць Соні. Я казала? Гадаваць яго. Ён ведае? Соні. Не ад мяне. Калі ведае, хтосьці разбрахаў, я не казала. Ён нават не ведае, што тата варыць. Калі возьмуць, ужо лягчэй. Што зэшлі? Яна ім не даспадобы. Што ж, што яшчэ можна? Прасіць Вікторію і Тэрдруба, каб узялі Эшлі. Спадзяюся, да гэтага не дойдзе. А я як спадзяюся. Рады знаёмству, добрага дня. Дзякуй. Вітаю, сяржант Шалк. Рыдолі. Вельмі прыемна. Што прывяло вас сюды, Ры? Я хацела б даведацца пра 40 000, што я атрымаю за ўступленне. Гэта важкая прычына, але назавіце мне 3 іншыя, бо калі вы ўступіце, вяртання не будзе, і можа гэта не варта для вас 40 000. Галоўная прычына, мне трэба грошы. Было б добра падарожнічаць, мабыць. 5 гадоў гэта доўга. Як хутка я атрымаю грошы? Пасля падпісання ад 14 да 82 тыдняў. Чаму пра гэта няма на плакаце? Мабыць, канторская памылка, можа, было дробным шрыфтам унізе. Можна спытаць, што з вашым вокам і губой? Упала з ровара. З ровара? Што ж, колькі вам гадоў? 17. 17, так. Калі вы сапраўды гэтага хочаце, вам трэба прывесці вашых бацькоў? Я магу падпісаць сама. Не, ў 17 не можаце. Для ўраду ЗША вы не паўнагадовая. Толькі з 18 можаце. Праблема прывесці бацькоў? Я мог бы наведаць вас дома. Мама хворая, а тата сышоў. Можа, ёсць браты ці сёстры? Малыя брат і сястра, 12 і 6. А хто іх даглядае? Я. Вы? Таму вам трэба 40 000 долараў? Так. Што ж, падобна вашая служба быць дома і клапаціцца пра брата і сястру, бо вы не зможаце ўзяць іх з сабой у армію, так? Я думала, можа, змагу. Не ад самага пачатку. Плюс вы не зможаце быць з імі, калі пачняце дзейную службу. Хто будзе іх глядзець, калі вам давядзецца паехаць на вайну? Відаць, пакуль што вам трэба трымацца дома. Гэта вымагае вялікай трываласці і адвагі, але, на маю думку, акурат гэта вы цяпер мусіце рабіць. Добра? Штосьці можа змяніцца, за год і можа вы рашыце, што сапраўды гэтага хочаце, так? Але пастаўцеся сур'ёзна і не ідзіце толькі дзеля грошай.
Ясно. Рады быў пазнаёміцца. Я таксама. Добрага дня. Дзякую. Што здарылася? Я стаміўся чакаць, пакуль гаўно вылезе. Паехалі, тузанём іх. Паглядзім, што будзе. О, Боже. Рэй з іншымі там. Рэй, што ты хочаш? Я яго не бачыў. Каб мог дапамагчы, памог бы. Ёсць рэчы, якіх не робяць. Што за лухта? Вось жа гаўно. З цябе толку, як кныру з цыцак. Я не ведаю, дзе ён. Калі я вярнуся, будзе горш, я асцярог. Так, лепш пакінь нас у спакоі. Павер, калі вернешся, адмудокаем па самае не хачу. О, так. Сам пачаў гэта гаўно. Якога ражна? Гей, што ты робіш? Гей! Табе гамон. Мы цябе знойдзем. Прыедзем да цябе. Прыедзем і зладзім пекла. Што мы робім? Шукаем неабселыя магілы. Яго тут няма.
Яго нідзе няма. Недзе ёсць. Тэрдроп. Трэба спыніцца. Уведаць, што ён хоча. Выйдзі з машыны, Тэрдроп. Ёсць размова. Не думаю. Не пра цябе. Без прэтэнзіяў. Пра твайго брата. Не. Сёння я не зраблю нічога, што ты кажаш. Выйдзі з машыны, трымай рукі, каб я бачыў. Давай. Выходзь. Чаму ты сказаў? Чаму? Ты пайшоў і забіў яго. Шчаслівы? Я знаю цябе. Знаю твою сям'ю. Выйдзі зараз жа. Хочаш гаварыць? Самае агіднае, што мне сорамна. За тату. Ну, ён любіў вас. У гэтым была яго слабасць. Шмат хто можа быць моцным многія вельмі і доўгі час. Але стучаць. Ён маўчаў доўгія гады. Маўчаў, маўчаў і вось загаварыў. Ты заўжды мяне палохаў. Бо ты кемлівая. Прагледзіш гэта? Мо хочаш штось пакінуць? Гэта тата. І Тэрдроп. Эшлі, помніш, як тата гэта зрабіў?
Гляньце, які хлопец. Гэта ён? Так, Колькі яму тут? мабыць, майго ўзросту. Не ведаю, як я ўвогуле цябе дабіўся, але спадзяюся, што ты не перадумаеш. Кахаю цябе і заўжды буду шчыры. I love you and will always be true. Знайшла цябе, знайшла. Мы прыйшлі развязаць тваю праблему. Мне вельмі хочацца зрабіць прыгожыя дзіркі ў вашых сраных жыватах. Ведаю, але ты не зробіш. Апусці драбавік і паедзем з намі. Па-вашаму, я вар'ятка? Мы завязем цябе да касцей бацькі. Мы ведаем месца. Мы хочам спыніць гэтыя дурныя чуткі пра нас. Я пра вас нічога не казала. Ведаю, а іншыя кажуць. Я возьму стрэльбу. Не возьмеш. Хочаш яго косці, кінь гэта і едзь з намі. Здымай мех. Дай сюды. Дзіця, можа, ты ведаеш, дзе мы? Калі так, забудь. Разумееш?
Ён мусіць быць тут. Апусці рукі і пацягні яго. Ён не глибока. Просто ўнізе. Намацала? Добре. Вось, возьми. Што? А як ты забярэш яго рукі? Не. Давай, дзіця, не. Бацька хацеў бы, каб ты гэта зрабіла. Бяры пілу. Яна не можа, Мэраб. Трымай руку. Чорт. Чаму адпусціла? Трэба абедзве рукі, ці яны скажуць, што ён сам адрэзаў, каб не сесці. Яны не дурні. Даставай яго хутка. Вось так. Давай, Элис. Акруга Крыстіян 1:36. Справа вяртаецца з Кэшвілу. Уладальнік сваіх жанчыны, якая апякуецца дзіцём. 10-4 Крыстіян, праверце будынак. Ідзі са мной. Дзе ты гэта ўзяла? Учора на ганак падкінулі. Я займуся гэтым проста зараз жа. Эксперты скажуць, ці ягоныя гэта. Ягоныя. Рукі майго мёртвага бацькі. Мы досыць хутка даведаемся. Твой бацька быў бы тут, калі б ён проста расціў марыхуану. Гэй!
Я не стрэліў той ночы, бо ты была ў машыне. Ён мяне не спалохаў. Выглядала іначай. Я не хачу, каб хадзілі нейкія плёткі. Я не кажу пра вас ніколі. Добрый, добрый. Хороший. Дякуй. Прищепку. Дякуй. Соні. Здарово, Эшлі. Гляньте, каго я прынёс. Дякуй. А ён тут што робіць? Без паняцця. Я цябе ведаю. Так. Кажуць, ты зарабіла гэта кроўю. Гэта тваё. Як маё? Той тып не назваўся, але пэўна ён хацеў як лепш, калі ўносіў заклад за Джесапа. Хіба гэта не ягоныя? Вам яны больш прыдадуцца. А ён па іх не прыйдзе з улікам таго, што здарылася. Мы ўзялі сваю долю, рэшта тут. Вашыя. Не ведаю, што ты зрабіла. Да мозга касцей. Я ж казала. Беражы сябе, ладна? Так. Давно ж я не граў. Адыдзіце, я нарвуюся. Чорт. Я ніколі не граў так добра, як ваш тата. Я ведаю, хто. Што? Джесапа. Я ведаю. Вазьмі гэта. О, не. Хай будзе ў вас.
Ёсць грошы, значыць, ты з'едзеш? Я вас не кіну, што ты кажаш? Мы чулі, ты казала пра армію. Хочаш з'ехаць? Што б я рабіла без вас на маім карку? Нікуды я не паеду. Дженнифер Лоренс, Джон Гокс, Кевін Брезнаган, Дейл Дикі, Герет Дилагант, Шерил Лі, Лорен Свитцер, Тейт Тейлор. Режисер Дебра Гранік. Аўтары сцэнарыя Дебра Гранік і Энн Расселіні. Паводле раману Дэніела Вудрэла «Зімовая косць». Аператор Майкл Макдонаф. Композитор Дикан Гіншліф. Sometimes I wonder, why must I suffer out in the